Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Вельмі прыемна, што вы сустракаеце летнюю раніцу разам з намі. Абяцаем, сёння, як і заўсёды, вы не засумуеце. Таму я прапаную зараз жа адправіцца на незвычайныя спаборніцтвы. О, самай раніцы стаць балельшчыкамі? Менавіта. Толькі папярэджваю, спартсмены удзельнічаюць незвычайныя. Тым будзе цікавей. Давай, Лесик, отправляемся на стадион. Ого! Не веру своим очам! На бортику парсючок? Так, Кася, парасючок. И он спортсмен? Лесик, ты пожартовал на конт спаборніцтваў. Не, Кася, мы на чэмпіянаце па плаванні сярод парсючкоў. Якія незвычайныя спаборніцтвы. А спортсмены, яны зусім маленькія. Але, як бачыце, уже умеюць пераадолець свой страх. Самастойна скачуць у басейн і праплываюць амаль цэлы метр. Для такіх крошак значная дыстанцыя. На спаборніцтвах ёсць толькі одно правіло. Малых можна падбадзёрваць, што з азартам робяць і балельшчыкі, і трэнеры. Але нельга штурхаць у ваду. Парсючок повинен скокнуть с бортика сам? Менавіта. Трэнер можа толькі знаходзіцца побач. Але ён пільна сочыць за малымі, каб у любы момант прыйсці на дапамогу. Таму што бяспека на вадзе – гэта галоўнае. Кася, а табе парсючкі-спартсмены нікога не нагадваюць? Не-а. І дарэмна. Ты учора ў басейне, як і яны, вельмі доўга стаяла на бортику. Мы з трэнерам цябе так угаворвалі акунуцца. А ты што, Кася? Наша сяброўка, як вось гэты спартсмен, перадумала плаваць. Ну и передумала. Что з таго? Кася, ты ж збіралася за лета навучыцца плаваць. Дык яно яшчэ толькі пачалося. Але калі ты, Кася, будзеш так баяцца вады, ніколі не паплывеш. Паглядзі, як адважна маленькія плыўцы-парасючкі пераадольваюць дыстанцыю. Няўжо яны храбрэй за цябе? Вядома, не. Ай, так, хлопчики, вырашана. Сегодня мы отправляемся у бассейн, и там я обовязково поплыву. Вось убачыце. Малайчына, Кася, правільнае рашэнне. Сябры, калі вы таксама баіцеся вады, будьце як парсючкі, якіх вы толькі што бачылі. Вучыцеся плаваць. Разам з дарослымі ці з трэнерам вам нічога не будзе пагражаць. А яшчэ спачатку можна нарукаўнікамі скарыстацца. О, выдатная ідэя. Усё. Сёння Кася стане водаплаўнай. Потым раскажу вам, сябры, як гэта прыемна. Дамовіліся. А зараз давайте мультик поглядзім. Гледачы, напэўна, зачакаліся. Глядзім мультфільм, сябры. Ну, чым займемся зараз? Прапаную працягнуць спартыўную тэму. Запрашаеш нас зноwu пабыць балельшчыкамі на якіх-небудзь незвычайных спаборніцтвах? Лепш, я навучу вас і гледачоў новай гульні. А яна не складаная? Не-а, наадварот, простая, але займальная і карысная. Ого, Лесик, зацікавіў. Давай, разумнік, хутенька вучы нас новай гульні. О, і з гэтымі прадметамі мы будзем гуляць? Пакуль не ўяўляю як. Расказвай правілы, Лесик. Раскажу. Толькі спачатку адгадайце загадку. О, ну, пачалося. Кася, не бурчы. Загадкі Лесіка заўсёды цікавыя. О, ну добра, давай сваю загадку. Слухайце, я лёгкая, як пёрка, але доўга мяне не ўтрымаеш. Калі лёгкая, чаму нельга доўга ўтрымаць? Давай падказку, разумнік. Калі ласка, загадка звязана з паветрам. З паветрам? Дык яго ўвогуле ўтрымаць немагчыма. А вось і магчыма, Кася. Толькі не ў руках. Ого, а ў чым? Ну, напрыклад, у лёгкіх. Горача, Потап. Я зразумела. Паветра, якое мы ўдыхаем і выдыхаем, вельмі лёгкае, але затрымаць дыханне можна толькі на кароткі час. Значыць, ты загадаў дыханне, Лесик. Правильно, Кася. А пры чым дыханне да гульні? При тым, што яна дапамагае навучыцца правильно дыхаць і развіць лёгкія. Называется паветраны футбол.
І якія правілы? Зусім простыя. Бачыце, вось шарики. Можна ўзяць для настольнага тэніса, а можна самаробныя, з ваты ці фольгі. А конструкцыі навошта? Гэта вароты, Кася. Іх можна зрабіць, напрыклад, з кубікаў ці з невялікіх кардоначак. А што рабіць з трубачкамі для коктейля? Напэўна, я зразумеў. Калі гульня называецца паветраны футбол, значыць, трэба дзьмуць праз трубачку на мячык, каб забіць гол у вароты саперніка. Бінга! Удыхаць трэба носам, а выдыхаць праз рот. Зразумеў. Тады бяры, Потап, трубачку і задувай мячык у вароты Касі. Пагуляем мы ў футбол, ветрыкам задуем гол! Чулі, хлопчыкі, я верш придумала! Ага. А Потап табе за гэты час 2 галы забіў. Гэта не залічваецца! Я проста не паспела закрыць вароты лапкай, каб мяч туды не ўляцеў. Правіламі гэта забаронена, Кася. Калі дакранешся да мячыка рукамі ці трубачкай, атрымаеш штрафное ачко. Так што давай, бяры трубачку і дзьмі. Так адразу? Не, мне трэба спачатку патрэніравацца. І труха ты, Кася. Лесь, а чаму шарык не адзін? Каб было цікавей. Іх усе з цэнтра поля трэба задуць у вароты саперніка. Больш галоў, больш ачкоў. Сапраўды, гульня не складаная, але вясёлая. І яшчэ раз паўтару, вельмі карысная. Яна вучыць правільна дыхаць, развівае лёгкія і трэніруе трапнасць. О, усё так сур'ёзна! А ты як думала, Кася? Паветраны футбол, праўда, з крыху іншымі правіламі, нават уваходзіць у праграму трэніровак прафесійных футбалістаў. Ого! Ну, калі так, разумнік, наладзім і ў нас турнір па паветраным футболе! Толькі зробім гэта ў дрэннае надвор'е. Калі ў сапраўдны футбол будзе гуляць нязручна. Дамовіліся. А зараз, хлопчыкі, самы час паглядзець чарговы мультфільм. Мультик хутка скончыўся. Не сумуй, Кася. Наперадзе ў нас не менш цікавае відовішча. Што ты маеш на ўвазе, Лесік? Знаёмства з вельмі абаяльнымі жывёламі, якія часта становяцца героямі мульцікаў і фільмаў. О, знаёміцца мы любім. Тады прадстаўляю вам янотаў паласкуноў. Лесик, ты хочешь сказать, что у нас у Беларуси водятся еноты? Спачатку не вадзіліся. Радзіма янотаў паласкуноў паўночная Амерыка. Ого, гэта вельмі далёка. Як жа звяркі аказаліся ў Беларусі? Іх завезлі ў 1954 годзе з Азербайджана і выпусцілі на акліматызацыю ў прыпяцкім запаведніку. Як здорова! Янотикам у нас спадабалася? Так, яны распаўсюдзіліся па ўсёй пойме ракі Прыпяць. Там звяркі знайшлі спрыяльныя для пражывання дубовыя, грабавыя і змешаныя лясы з вялікай колькасцю дрэў, у якіх меліся дуплы. Іх жывёлы прыстасоўвалі пад сваё жыллё? Менавіта. А я ведаю, што больш за ўсё падабаецца янотам. Яны вельмі любяць паласкацца ў вадзе. Яшчэ як любяць. Ежу, якую звяркі здабываюць па берагах рэк, азёр ці ў балоце, яны хуценька нясуць да вады і пачынаюць паласкаць. За гэтую звычку яноты і атрымалі назву паласкуны. Правільна, Кася. А яшчэ яноты вельмі добра плаваюць. І гэты занятак таксама ім падабаецца. Ну і таленавітыя янотікі. І плаваюць, і па дрэвах лазяць. А бегаюць яны хутка. Звычайна па зямлі жывёлы перасоўваюцца павольна. Але гуляць з янотамі ў даганялкі я б не раіў. Чаму? Таму што яны могуць развіць хуткасць да 20 кіламетраў за гадзіну. Ого! Выдатныя спартсмены, нічога не скажаш. І такія вясёлыя. Дзякуй, Лесік, за цікавае і пазнавальнае знаёмства з такімі абаяльнымі жывёламі. Зараз будзем ведаць, што янотаў можна сустрэць і ў нашых лясах. Рады, што вам спадабалася. А цяпер нам спадабаецца, калі ты хуценька ўключыш чарговы мульцік.
Надышоў час развітвацца. Але наперадзе нас чакае цудоўны летні дзянёк. Сёння можна столькі ўсяго паспець. Паганяць на веліку, пагуляць у футбол. Хо-хо! А калі надвор'е сапсуецца, можна наладзіць спаборніцтвы па футболе паветраным. Вы ж цяпер ведаеце, як гэта цікава. І карысна. Менавіта так мы і жадаем вам правесці сённяшні дзень. І яшчэ няхай ён будзе паспяховым. А самае галоўнае вясёлым. А нам засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца хутка, як заўсёды зранку у нашым добраранку.